Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра Камілу Марцінкевіч. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шановныя слухачы. Адкажыце, чым знакамітая наша сённяшняя госця? Наша сённяшняя госця, яна, такая зорка 19 стагоддзя. Гэта кампазітарка, гэта музыка, гэта актыўная верніца, гэта удзельніца грамадскага жыцця ў Беларусі. Яна пражыла 17 гадоў у ссылцы. І гэта чалавек, які, можа быць, пастаянна дапамагаў людзям, якія апынуліся ў бядзе, людзям, якім цяжка. Я думаю, што Каміла Марцінкевіч, яна яшчэ недастаткова вывучана, але памяць пра яе, нават тое, што мы ведаем, гэта вельмі важны аспект увогуле нашай гісторыі. Некалькі слоў пра выхаванне і адукацыю. Яна нарадзілася ў сям'і пісьменніка, драматурга, аднаго з пачынальнікаў сучаснай беларускай літаратуры Вінцэнта Дуйна Марцінкевіча і яго жонкі Юліі. Яна была дзяўчынкай вельмі адоранай. Адразу трэба сказаць, што навучылася іграць на фартэпіяна яна ва ўзросце 5 гадоў. У 11 гадоў яна ўжо выдала ўласны нотны зборнік. 8гадовая Каміла Марцінкевіч давала канцэрты ў Вільні, Варшаве і Кіеве. І казалі, што гэты чалавек, ён можа, скажем так, мець талент узроўню Шопена. Навучалася ў знакамітага менскага педагога Дамініка Стефановіча. Дамінік Стефановіч гэта настаўнік Станіслава Манюшкі. І Манюшка ўспамінаў, што Стефановіч даў яму такую адукацыю, з якой ён мог спакойна ехаць у Берлін і ў лепшай кансерваторыі свету. Аднак у Камілы Марцінкевіч не атрымалася паступіць у кансерваторыю, з розных прычынаў. І яна фактычна ўсё жыццё заставалася без такой вышэйшай музычнай адукацыі. Яна пісала музычныя творы, захавалася некалькі мазурак, поляк напісана ёй, і яшчэ музычная п'еса «Малітва». Фактычна яна была чалавекам адораным музычна, і з самага маленства яна была прывязана да Бога. Давайте пагаворым пра музычную творчасць Камілы Марцінкевіч. Па-першае, яна стварала уласныя нотныя зборнікі. Яна іх выдавала. Другі момант гэта канцэрты, якія давала, я кажу ўжо пры дзяцінстве. Але канцэрты яе працягваліся і ў юнацтве, калі яна ездзіла з такімі фартэпіянамі. А тады фартэпіянны канцэрт гэта лічылася такі вельмі сучасны, такі піск моды, можна сказаць. Яна выкладала музыку, у яе было вельмі шмат вучаніцаў. Дзе яна выкладала? Пачынаючы з 1850 году яна выкладала ў жаночых пансіёнах. Вось гэта Менск, гэта Вільня, давала урокі ў горадні, і фактычна для яе было вельмі важным момантам не толькі навучыць ігры на фартэпіяна, але і навучыць нейкім кампазітарскім здольнасцям. І ў гэтым сэнсе развіццё музыкі ў 19 стагоддзі яно таксама не можа быць, скажем так, поўнасцю напісана без удзелу Камілы Марцінкевіч і яе вучаніцаў. Яна стварыла гэту такую музычную школу. Плюс, канешне, яна стварала такія мелодыі на рэлігійна-патрыятычныя спевы, якія спяваліся ўжо напярэдадні паўстання 1863 году. У касцёлах гэта гучала музыка, гучалі мелодыі, у тым ліку складзенай Камілай Марцінкевіч. Яе ўдзел у грамадскім руху. Добра, што вы запыталіся, таму што я якраз спыніўся на гэтым перыядзе, гэта 1861 год. Гэта час, калі пачаўся так званы маніфестацыйны перыяд. У Варшаве 1861 годзе была вялікая дэманстрацыя, загінулі людзі, і ў памяць пра іх пачаліся жалобныя набажэнствы. Жалобныя набажэнствы на тэрыторыі Польшчы, на тэрыторыі Літвы, на тэрыторыі Беларусі. І ў гэтых жалобных набажэнствах людзі збіраліся, спявалі, маліліся. І якраз Каміла Марцінкевіч была адной з тых, хто
у менскім касцёле на Залатой горцы. Дарэчы, касцёл на Залатой горцы стаяў недалёка ад дома Марцінкевіча ў Мінску, таму што яны жылі у раёне сённяшняй плошчы Перамогі. Ну, калі хто ведае, то гэта вось зусім побач. І вось у касцёле на Залатой горцы Святога Роха яна была адным з асноўных удзельнікаў вось гэтых спеўных маніфестацыяў. Таму, канешне, удзел у грамадскім жыцці яе быў даволі значны. Трэба сказаць, што ўжо ў час самога паўстання яна была вось за такі удзел у ім выслана у Салікамск, гэта Сібір, і там вось правяла 17 гадоў. Андрусь, распавядзіце, калі ласка, пра актыўную веру Камілы Марцінкевіч. Важнае пытанне яе жыцця ўвогуле было звязана з царквой, ці больш дакладна з касцёлам. І музычная творчасць. Адзіны вялікі музычны твор, вось п'еса «Малітва», удзел у грамадскім жыцці, у грамадскім руху, гэта ўсё вакол касцёла. У такой супольнасці касцёльнай яна была чалавекам вельмі актыўным. Вельмі актыўным не толькі малітоўна, але і дабрачынна. Яна збірала дапамогу тым, хто там пацярпеў у час вось гэтых грамадскіх узрушэнняў. Яна рабіла вельмі добрыя рухі ў падтрымку, напрыклад, дзяцей калек. Вот, ну, дзеці, якія нараджаліся з сённяшняй мовай кажучы з інваліднасцю. Ось яна гэтым займалася. І, канешне, што яна выкладала ў школах бясплатна. Яна выкладала бясплатна для тых дзетак, сем'і, якіх не маглі аплаціць гэтыя урокі музыкі. І гэта ўсё яна рабіла, ну, з такіх хрысціянскіх меркаванняў. На ваш погляд, урок жыцця. Тое, што яна пасвяціла сябе, сваё жыццё Господу і людзям. І нават калі яна адбыла ссылку, яна там выйшла за Казіміра Асіповіча замуж, гэта быў лекар. Яна вярнулася ў пачатку 80-х гадоў з ссылкі. Яна пачала працаваць у школе Вінцэнта Дуніна Марцінкевіча ў Люцінцы. Гэта сучасны Валжынскі раён. Пра яе ўзгадваў, напрыклад, Ядвіг Інша, такі наш пісьменнік ужо пазнейшай нашаніўскай пары, што яна выкладала музыку дзеткам. І што гэта былі вось вясковыя людзі, і яна вучыла вясковых дзяцей, па-першае, што манерам, нейкім асновам культуры, вопраткі, ахайнасці, гігіены і гэтак далей. І гэта паказвала, што яна не засяроджвалася на сваім жыцці, хоць яна была ўжо на той час вельмі хворай. Яна пражыла 50 гадоў толькі, але да апошніх дзён свайго жыцця яна пасвячала сябе вось гэтым вясковым дзеткам. І вось у гэта яе такі хрысціянскі подзвіг. Каміла Вінцэнтаўна найбольш яскравая і каларытная фігура сярод беларускіх жанчын 19 стагоддзя. Яе талент уражвае. Бацька хацеў, каб дачка вучылася ў парыжскай кансерваторыі. На жаль, сям'я не мела дастатковых сродкаў. Ва ўзросце 25 гадоў расійскія ўлады саслалі нашу гераіню ў Салікамск. У Сібіры Каміла пражыла 17 гадоў, выйшла замуж за лекара Асіповіча і нарадзіла 6 дзяцей. Знаёмцеся і мяркуйце самі. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, каля ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!